Адвент – гэта час падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння, а адначасова і сузірання адной з галоўных таямніцаў хрысціянскай веры – другога прышэсця Хрыста ў хвале. Гэты час перад кожным вернікам ставіць глыбокія пытанні. Ці я гатовы ўжо сёння сустрэцца з маім збаўцам? Ці чакаю з ім сустрэчы ў вечнасці? Як выглядае маё зямное жыццё? Ці я шчаслівы? Ці імкнуся кожны свой дзень пражываць згодна з Божым Словам і яго запаведзямі? Характэрным знакам адвенту ў дамах і святынях з'яўляецца адвентавы вянок. Кітайскі пластыкавы можна набыць і ў краме, але лепей зрабіць з яловых галінак сваімі рукамі. Звычай рабіць адвентовы вянок пайшоў з Германіі. Пратэстанцкі пастар Джон Віхерн адкрыў у Гамбургу школу-прытулак для сіротаў. У адвенце дзеці пастаянна пыталіся ў яго, ці хутка будзе Божае нараджэнне. Каб дапамагчы ім лічыць час, выхавацель зрабіў вянок, на якім у той час было столькі свечак, колькі дзён у адвенце – 24. Кожную з іх запальвалі ў чарговы дзень адвенту. Хутка звычай адвентовых вянкоў распаўсюдзіўся і па ўсёй Еўропе. Сёння ў адвентавы вянок ставяць толькі 4 свечкі, па адной на кожны тыдзень. Першая свечка сімвалізуе прабачэнне. Бог прабачыў Адаму і Еве іх непаслухмянасць Творцу. Свечка, запаленая ў другую нядзелю адвенту, уяўляе сабой веру патрыярхаў Ізраіля, як удзячнасць за дар, абяцаную зямлю. Трэцяя свечка азначае радасць караля Давіда, які цэлебруе саюз з Богам. І апошняя, як сімвал навучання прарокаў, якія абвяшчалі прыход Месіі. Таксама ў адвенце запальваюць дадатковую, так званую раратнюю свечку, сімвал Марыі, апякункі перадкаляднага чакання. У перыяд адвенту вельмі важнай з'яўляецца духоўная падрыхтоўка да сустрэчы з Хрыстом. Традыцыйна такім звычаем з'яўляюцца пастановы, добраахвотныя абавязкі, якія на час адвенту прымаюць вернікі. Нейкае такое вырашэнне ад таго, што табе прыемна на гэты час, каб не было прывязнасці. Напрыклад, я адмаўляюся ад салодкага ўсяго, што я вельмі люблю, асабліва, і мне без гэтага так цяжка. Ну і таксама гэта датычыцца такого штодзённага жыцця, каб зарганізаваць лепей сябе, каб не сядзець дапазна, каб не задбаць пра сваё здароўе. І такая трэцяя пастанова – гэта адносіны да бліжніх, каб больш іх шукаць паразумлення з імі, неяк больш з любов'ю да іх адносіцца. Ну і хаця б гэтыя 3 пастановы прымаць. В этом годзе я буду хадзіць на раты і гуляць на камп'ютары толькі па нядзелях. У гэтым годзе я пастанавіла хадзіць на рараткі і не есць салодкага, асабліва шакаладу. Ну, я отказалась от компьютера, от контакта нашего любимого сайта, ну и от музыки. Да. Мы у нашей семьи взяли такие постановы, такие суместные. Мы будем читать Яна Добрачинского «Тень отца», то есть каждый день у нас есть такая постанова, такая заведенка читать, то есть больше духовно поглубляться. Есть такие практичные постановы. То есть, наприклад, у меня все-таки меньше ремонт у хаті. То есть я сказал, что кожную годину, точнее, кожный день буду присвячать, окромя своих рабочих обов'язків, годину на то, щоб прибиратися у хаті. Ось, ну і я для себе таку особисту постанову, мені такі вельми шмат часу займає комп'ютер і праця на ім, що я не буду починати щось робити на комп'ютері, поки я не помолюсь. Ось така справа. На гэты адвент я прыняў пастанову хадзіць каждый раз на рараты и читать побольше Библии. Слушаться маму с папой, не играть в компьютер. На адвент взяла постанову прочитать Евангелие, все 4 Евангелия прочитать, ну, оферовать милостыню людям, которые больше потребуют, и отказаться от телебачення. Я вельмі люблю покричать на кого-нибудь, ведаеце. Так, один раз каже, человек не разумеет, другий раз каже, на третій вже переходжу на крик, то я
буду шаптаць цяпер ужо на 3 раз буду шаптаць. Магчыма, гэта будзе вельмі ўздзейнічаць лепш, чым мой крык. Таму вось і надалей, можа, не толькі на час адвенту, але можа і надалей я зраблю такую пастанову. Канец 4 стагоддзя. Іспанская Сарагоса. Збіраецца касцёльны сабор. Сівая даўніна. І хто мог бы падумаць, што нават у наш час рашэнні гэтага сабору будуць пазбаўляць вернікаў сну, як у пераносным, так і ў прамым сэнсе. Рэч у тым, што менавіта на гэтым саборы былі прынятыя першыя афіцыйныя пастановы пра асаблівы парадак літургіі перад святкаваннем Божага нараджэння. Літургіі, якая з цягам часу прыме выгляд адвентавых набажэнстваў. Рараты – адмысловыя святыя імшы ў перыяд адвенту. Традыцыйна рараты адбываюцца перад усходам сонца. У ранішнім паўзмроку гараць толькі ліхтарыкі, прынесеныя людзьмі. Рараты асаблівым чынам нагадваюць нам пра Марыю. Як ранішняя зорка апярэджвае ўсход сонца, так і Марыя папярэднічала прыходу Хрыста, нашага сонца і святла ўсяму свету. Крапіць нябёсы з вышыняў, і хмары няхай прольюць справядлівасць, няхай адкрыецца зямля і народзіць збаўленне. Рараты – гэта імша у гонар найсвяцейшай Панны Марыі. Прыходзім сёння сюды да нашай капліцы, трымаючы ў руках свечы. Свечы, якія ззяюць святлом. Свечы, якія даюць цяпло. Свечы, якія даюць свет. Гэта сімвал Хрыста, якога кожны з нас чакае. Прыходзім, як тыя жанчыны, трымаючы ў руках светач. І галоўнае цяпер, каб не забракла нам алівы, каб хапіла нам яе да таго моманту, калі Христос прыйдзе да нас. Бог не пагардзіў прыняць нашу смяротную натуру, каб выратаваць нас ад вечнай смерці і адкрыць шлях да неба. Мы рыхтуемся да гэтай сустрэчы і таму ўжо сёння павінны вырашыць, кім ёсць Христос у нашым жыцці, тут і цяпер, асабіста для нас.